Што вы ўвогуле ведаеце пра гэта? Калі вы бачыце, як тоўстая жанчына з сорамным выглядам кусае мокры ад тлушчу бургер, вы думаеце, тут усё зразумела? Але што вы ведаеце? Ведаеце, што яна схуднела на 20 кілаграм і не хацела адмовіць свайму 11гадоваму пляменніку, у якога дома суровая дыета. Цётка Ліза, ну калі ласка, ну адзін раз. Яна амаль ванітуе, але які сэнс распавядаць малому пра кіладжоўлі ды калорыі? Ды і цяжка заставацца добрай цёткай, калі ты ўжо не можаш з ім паскакаць на батутах. Ліза з агідай адкусвае кавалак і спрабуе глядзець толькі на шчаслівага Ціма, а не на вас, якія думаюць, што ўсё зразумелі. Але што вы ўвогуле ведаеце? Яна ўспамінае пра групавое вызважванне ў суботу і ідзе ў туалет, каб пазбавіцца ад бургера. Ён салёны, таму што яна праглытвае слёзы. Але што вы ведаеце пра гэта? На Роланда ў інваліднай каляскі часта пазіраюць. Да што ты ведаеш? Думае ён пра жанчыну. Не глядзі так, прынамсі ты можаш хадзіць. А жанчына, якая яшчэ 2 тыдні таму радавалася свайму дзіцяці, свайму шчасцю, думае пра свайго малога дома, які ўсе малыя зараз нічога не можа, але і потым не будзе шмат на што здольны. Да што ты ведаеш, думае яна пра Роланда. Ты нават можаш рухаць колы. Да што вы ведаеце, думае Герхард, калі маладыя маці зноў завуць да сябе дзяцей, таму што ён здаецца ім небяспечным. Стары, які заўсёды сядзіць на гульнёвай пляцоўцы. 63 гады, а ўсё, што ён робіць, гэта сочыць за чужымі дзяцьмі. Неяк гэта неправільна. Неяк гэта неправільна. Роланд гэта разумее і хоча нешта падарыць светлавалосай дзяўчынкі, але не можа. Ён разучыўся гаварыць пасля той аварыі. Ён не ведае, што ёй сказаць, а яшчэ яна яго баіцца. Прайшло 20 гадоў. У яго старэйшай і малодшай таксама былі светлыя касы. Ён глядзіць, як яна гуляе, як яна жыве. Што вы ведаеце? Думае Герхард пра маці, якія больш не хочуць пакідаць дзяцей адных на пляцоўцы. Я ж толькі гляджу, але што вы ведаеце? Да што ты ведаеш? Думае касірка пра пакупніка, які разлавана ўздыхае, калі яна памыляецца ўжо ў 3-й раз. Я была лепшай па матэматыке. У маім класе, ды і ўвогуле, пакуль тое не здарылася і мяне не пачалі катаваць жудасныя сны. Ты нічога не ведаеш, спадзяюся. Адважна, але і са страхам глядзіць яна ў твар мужчыны, чый пах адэкалону ёй робіць боль. Пакупнік пахне ноччу, якое яна ніколі не забудзе. Ён пахне нянавісцю, працэсам ды знявагай. Ён пахне тым, хто праз 3 месяцы зноў апынецца на волі.
Але пра гэта менавіта ты, канешне, нічога не ведаеш. Думае яна і памыляецца ў чацвёрты раз. Ой, да што ты ведаеш? Думае хлопчык у вагоне, калі бабуля працягвае яму цукерку. Ачапіся са сваім ледзяшом. Думаеш, я плачу за парткоў? Нават ніякага ўяўлення не маеш, дура. Што старая можа ведаць? Думае хлопчык пра бабулю, а потым і пра іншых у вагоне, якія маюць смартфоны, кішэнныя грошы, а можа нават і гонар за сябе. Маме пра дзірку я патлумачу, спадзяюся, што тата не так хутка заўважа. А яму насупраць: а, хлопча, да што ты ведаеш? Плачаш з-за дзіркі ў партках. Выглядаеш даволі прыстойна. Маці ды тата даюць табе, напэўна, ўсё, што захочаш, смартфоны ды грошы на забаўкі. Так што дзірка не праблема, калі дома ўсё добра, але адкуль табе гэта ведаць? Паціснула плячыма жанчына і ўбрала цукерку. У наступным вагоне думае Марта, а што ён ведае? Самбрэра ў руке, понча на плячах, яна едзе дадому з дзіцячага свята. Сёння не ў клонскім касцюме, сёння была імпрэза ў мексіканскім стылі з пошукам скарбу і адкрыццём залатой скрыні. Даволі прывабны, думае Марта, але тарашчыцца даволі непрыемна. Ён жа пра мяне нічога не ведае. Даволі прывабная, думае Марк, і не можа спыніцца паглядаць на Марту, хоць яму і не да флірту зараз. Нейкі фрык у касцюме, думае Марк. Шкада, але што яна можа ведаць пра жыццё? Марк мяркуе, што ён пазнаў жыццё, таму што яму 24 і ён адзін выхоўвае дзіцё. Што яна ведае, думае Марк пра Марту, якая працягвае на яго пазіраць. Ну што яна можа ведаць пра 4гадовых ды пра іх дні нараджэння? І што мне падарыць малому на наступным тыдні? Ён жа хоча клоуна. Клоуна. Адкуль мне грошы на яго ўзяць? Але ён сказаў, што хоча яго пабачыць. Прынамсі, ён змог нешта сказаць.